Их я зачитаю яшчэ адзін зварот ад старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Іванкі Сурвіла пра дар сакавіка, чаму трэба неабходна падтрымліваць Раду БНР. Дарагія сябры і прыхільнікі Рады БНР, віншую вас з нашым вялікім святам 25 сакавіка. 106 гадоў таму наш народ абвясціў дзяржаўнасць Беларускай Народнай Рэспублікі БНР. З таго часу, праз усе гады дзейнасці Рады БНР у выгнанні, Рада БНР заставалася захавальніцай данасці ідэям акту 25 сакавіка. Адной з найважнейшых задачаў Рады было і застаецца інфармаванне грамадскасці і палітычных колаў краінаў вольнага свету аб Беларусі і яе становішчы, і прадстаўленні інтарэсаў незалежнай і дэмакратычнай Беларусі ў свеце. Хацела б падзяліцца з вамі інфармацыяй пра некаторыя апошнія дзеянні Рады БНР. Радныя інфармавалі пра дзейнасць Рады БНР і беларускі вызвольны рух праз сродкі масавай інфармацыі і ўласныя сацыяльныя сеткі. Радныя ладзілі сустрэчы са студэнтамі, нашай дыяспары, навукоўцамі і дзяржаўнымі прадстаўнікамі ў краінах Еўропы і Паўночнай Амерыкі. Рада працягвае падтрымліваць у тым ліку фінансава ініцыятывы беларускага школьніцтва, адукацыі і выдавецтва. Камісія па ўзнагародах Рады БНР зрабіла значную працу па ўзнагароджанні медалямі ордэну пагоні нашым выдатным беларусам, у тым ліку тым, хто зараз змагаецца ў шэрагах палка Каліноўскага ва ўкраіне. Рада БНР ніколі не атрымоўвала дапамогі ад іншых краін. Усё, што мы зрабілі, каб захаваць нашую нацыю, зрабілі мы сродкамі, сабранымі між беларусамі. Дзякуючы гэтаму, Рада БНР мае магчымасць дзейнічаць, сыходзячы з выключна беларускіх інтарэсаў, у прыватнасці, выказваць нацыянальную палітычную пазіцыю. Каб прадаўжаць гэтую працу, патрэбныя сродкі. Дык звяртаюся да вас сёння. Не забывайце пра фінансавыя патрэбы нашага нацыянальнага вызвольнага руху і падтрымлівайце кампанію «Дар сакавіка». Кампанія «Дар сакавіка» існуе з даўніх часоў. Раней яна абапіралася на шчодрасць старэйшай эміграцыі тых беларусаў, што будавалі беларускія цэрквы і грамадскія цэнтры і фінансавалі ўсё, што беларусы замежжа зрабілі ў свеце, каб адрадзіць нашую незалежнасць. Сёння ёсць гонарам кожнага беларуса у вольным свеце працягваць гэтую традыцыю. Разам мы асягнем усё, што трэба будзе асягнуць, каб вызваліць нашу бацькаўшчыну. Жыве Беларусь! Жывем!